пятніницу раніцый на некалькі гадзін у асіповичах было отключно водозабеспячэнне прычыны стала забіванне галоўнага каналізацыйнага каекттора по-заштаную сітуацыю камунальнікі пачалі ліквідаваць яшчэ ноччу спрабавалі почыстиць жалезабетонную трубу каекттора диаметрам 500 мметраў однако гэта не дало вынікаў таму вырашана былокры доступ до проблемемного участка для гэтага спатрэбілася дапамога рытавальнікаў як поведвалі нашим журналістам у абласным управленні жыллёва-камуннаальной гаспадаркі для правядзення рамонтных работ прыйшлося часово спыніць водозабеспячэнне район центрэнтра. У гэты перыяд для насельніцтва ацеппоічаў быў арганізаваны падвоз вады. зеля чаго задзейнічалі 7 аўтасыстэрн. На рабоце бальніцы і масла сырадзельнага завода гэтая сітуацыя не адбілася. Зараз камунальнікі высвятляюць прычыну здарэння па словах спецыялістаў. водозабеспячэнні ў райцэнтры аднаві да 11-1 раніцы.